Дарья Маркова. Номер 20, play number 20, Дарья Макейчик. И группа номер 21, play number 21, Анастасия Езрезова. Главный тренер команды, the head coach of team, Владимир Шиндиков. Команда Кипра, Cyprus Team. Игрок под номером 12, play number 12, Харлан Биасака. Номер 2, play number 2, Андреа Эстратио. Номер 5, play number 5, Мария Панайоту. Номер 6, play number 6, Дома Селянов. Номер 7, play number 7, Эфтерпи Элия. Игрок под номером 8, play number 8, Мария Замани. 9 номер, play number 9, Лелия Роланди. Игрок под номером 10, капитан команды, play number 10, is team captain, Кристина Пуппи. Номер 15, play number 15, Анна Сафаклеус. Номер 16, play number 16, Георгия Терла. Номер 18, play number 18, Фатини Сергида. Запасные игроки команды, substitutional players. Игрок под номером 1, play number 1, Андреа Сава. Номер 3, play number 3, Елена Бамбори. Номер 4, play number 4, Михаила Михаил. Номер 11, play number 11, Кристина Кирьякиде. Номер 13, play number 13, Анастасия Николау. Игрок под номером 14, play number 14, Андриана Галатти. Номер 17, play number 17, Георгия Филио. Игрок под номером 19, play number 19, Элине Панайоту. Игрок под номером 20, play number 20, Стелла Папанеофито. Главный тренер команды, the head coach of team, Савас Сафаклегиос. Сегодняшний матч обслуживает судейская бригада из Турции в составе. The referees for the match from Turkish are. Главный судья матча, the head coach match referee, is Елена Ермолаева. Помощники судьи. Referees assistants are Лида Дидыке and Сабина Валиева. Четвертый судья. The fourth official is Вера Опейкина. Делегат матча, the match delegate is Абелян Кнарик from Armenia. перемоги наших дівчат, наших суайчинниць. Ну і
безумоўна, што у абноўленым фармаце правядзення чэмпіёната Еўропы павінны мы быць, канешне ж, у гэтым кварцеце, у гэтай групе B1, безумоўна, фаварытамі. Ну а як будзе насамрэч, гэта ўсё, канешне ж, нам раскажа гульня сённяшняя. Ну і яшчэ будуць 23-го, адпаведна 26 кастрычніка гульні супраць каманд Паўночнай Македоніі ды Фарэрскіх выступаў. Ну а зараз гімны дзяржаў. Звучит гимн Беларуси. The national anthem of Belarus. Сёння распачынаюцца баталіі ў гэтым кварцеце. Ну і давайте, пэўна, звернемся да стартавых складаў, якія галоўныя трэнеры вызначылі. Ну і пачнём з кіпрыёцкай каманды. Яе галоўны трэнер Савас Софоклеус сёння, дарэчы, адзначае свой 43-й год нараджэння. Ну мы, безумоўна, будзем спадзявацца, што ось яго дзяўчаты, яго падначаленыя, ну, пэўна, гальштук яму падрыхтуюць. Ва ўсялякім разе будзем, ну, гэтага зычыць і спадзявацца на нашу каманду. Таким чынам, склад каманды Кіпра у браме сёння па 12 нумарам Харалам Пиасака. Ну і далей другі нумар Андреа Евстратіу, нумар 5 Марыя Панайоту, 6 Домна Стиляну, нумар 7 Ефтерія Елія, 8 Марыя Замані, 9 Лелія Роланді, нумар 10 капітан команды Крыстія Купі, 15 Анна Софоклеус, нумар 16 на спине у Георгій Терлы, ну і 18 нумар Фатіні Сергіде. Яшчэ раз я паўтаруся, галоўны трэнер Савас Софоклеус, кіпрыёцкі спецыяліст. Каманда, якую ачольвае Владзімир Шындзікаў, ну вось яму 35 гадоў, адпаведна візаві 43, ну вось можете вы самі тут параўнаць, наколькі маладзейшы ўсё ж такі наш галоўны трэнер. І яго склад такі: першы нумар брамнік Марыя Толстая, нумар 2 Анастасія Кунцевич, нумар 3 Елізавета Гіба, гэта пара цэнтральных абаронцаў. Адпаведна, справа ў абароне сёння згуляе Карына Таварэвіч пад нумаром 10, злева, што, я думаю, вельмі усцешвае магілёўскую публіку, прадстаўніца магілёўскага Дняпра, мясцовая гадаванка Валерыя Барбарэнка, на яе спіне нумар 11.
У центрі поля ніжні опорні, ну тут з інсайдами, певно, я так розумію, буде дзейнічати наша команда. Ніжний опорник Тетяна Барташевич, номер 19, ну і, відповідно, два інсайди. Правей Євгенія Якусик, номер 4, 17, Наталія Асмикович левей. Ну і тріо нападників, тріо форвардів: Діана Бакум, номер 13, Анастасія Побігайло, номер 23, і Мілана Суровцева, наш капітан команди, номер 16. Ну і, до речі, ось якраз таки наші дівчата будуть розпочинати гэтую сустрэчу з центра поля. Ну і Мілана Суровцева, певно, апошнія такі абнадзейваючыя словы сваім дзяўчатам кажа на гэтую гульню. Судейская бригада сёння ачольваецца Елена Ермолаева, яна прадстаўляе Латвію. Першы яе памочнік таксама суайчынніца Ліга Дзідрыке, другі памочнік расіянка Сабіна Валеева, ну і чацвёрты рэферы таксама яна прадстаўніца Расіі Вера Апейкіна. Ну і давайте мы звернемся ўжо адпаведна на футбол, звернем увагу на футбольнае поле, ну і пасочым, вось як гэтыя першыя імгненні пройдуць для абедзвюх каманд. Ну, канешне ж, безумоўна, ўжо я сказаў на пачатку нашага эфіру, што фаварытам гэтага паядынка павінны стаць беларускія футбалісткі. Ну, тут на падставе таго, я так мяркую, што вось у рэйтынгу FIFA, ну, нацыянальных жаночых каманд, в прынцыпе, то ось адпаведны такі спіс зборнай да 19 гадоў, ну, вядзецца УЕФА і FIFA, але ну, вось у свабодным вольным доступе няма яго, таму мы можам вось так глядзець у рэйтынг нацыянальных каманд. Ну і там беларуская зборная займае 53 место, адпаведна Кіпр 126. Штрафны удар выконвала там Анастасія Побігайла, канешне ж. Ну і першыя вуглавы нашы дзяўчаты пададуць у гэтай гульні. Ну і зноў жа стандартнае становішча. Да, ну, разумеем мы, што там прапаноўвала сябе Побігайла, ну, будзе тут розыгрыш. Так, Наталія Асмыкович у штрафной пляцоўцы падае, але Елена Ермолаева не бачыць у гэтай сітуацыі ніякага парушэння. Ну і вельмі, канешне ж, слушнае рашэнне рэфері не прызначаць тут ніякага 11-метровага гіба. Ну, ведаеце вы, я думаю, хто сочыць за жаночым футболам, наўрад ці у нас аўдыторыя вельмі так змяняецца ад раза да раза. Ну і я думаю, што все тыя людзі, якія сочаць за беларускім жаночым футболам і за жаночай вышэйшай лігай, канешне ж, ну вось па магчымасці вось у будні дзень о 13 гадзіне могуць, пэўна, назіраць за нашай трансляцыі і ведаюць яны, а хто не ведае, то я скажу, што ну, фарм-клубам, будзем так казаць, фарм-камандай зборнай Беларусі да 19 гадоў з'яўляецца калектыў, які гуляе ў чэмпіянаце нашай краіны пад шыльдай Беларускай федэрацыі футбола. Каманда называецца БФФ У-19. Ну і шмат дзяўчат сёння вось на футбольным поле. Я думаю, што пераважная большасць іх вось такіх. Ну і адпаведна тыя самыя, напрыклад, цэнтральныя абаронцы, Гіба, якая вось зараз пераводзіць мяч на левы край. Ну і Кунцевіч, выхад сам-насам, удар, ну і першы мяч залятае ў сетку брамы кіпрыётак і вызначаецца на 4-й хвіліне Мілана Суровцева. Добра яна тут усё зрабіла, ну і адразу ж у абдымках сваіх паплечнік, сваіх сябровак па камандзе апынаецца. Так, першы поспех нашай каманды. Ну і добра, мы зараз на паўторы паглядзім. Так, ну выдатна яна тут, канешне ж, разабралася і з Георгій Терлай, адной з цэнтральных абаронцаў кіпрыётак, ну і адпаведна з брамніцай Харалампій Сакай, прыбрала яе ў бок, ну і ўжо у апусцелую браму мяч накіравала. Так, прыгожы, канешне, гол. Ну і ўсё тут Мілана Суровцева, безумоўна, лідар каманды, дзяўчына, якая
не прадстаўляе тую самую каманду АПФ У-19, яна выступае за футбольны клуб Мінск, ну і у прынцыпе яе сёння на футбольным полі ўвогуле быць не магло, калі б спатрэбілася яе паслугі спатрэбіліся Юрію Малееву, галоўнаму трэнеру нашай нацыянальнай жаночай каманды, ну але ну вось вырашана было так, што ўсё ж такі яна ў Магілёве згуляе за нашу моладзевую каманду, ну і бачым мы, што гэтае рашэнне абсалютна правільнае. Тэрла, штрафны удар, будзе футбалістка, якая прадстаўляе кіпрскі клуб Неа Саламіна, вось разгуляла яна гэты штрафны удар, ну і не ведаю, ці варта, канешне ж, ад кіпрыётак чакаць хуткага адказу. Ну, справа ў тым, што, чаму я так кажу, на працягу 2 гадоў жаночая каманда Кіпра да 19 гадоў не збіралася. Ну, я думаю, што вы разумееце вы чаму. На падставе адмены ўсіх чэмпіянатаў Еўропы не прайшлі фінальныя часткі, адпаведна, у 2020 годзе ў Грузіі, ну і ў 2021 павінны былі быць на стадыёнах Беларусі. У нас першае папярэджанне, і зарабіла яго якраз такі Валерыя Барбаренка, футбалістка Магілёўскага Днепра. Ну і да, будзе штрафны удар. Я думаю, што тут варта, да, прайшлася па нагах Барбаренка Марыі Панайоту. Варта, канешне, быць вельмі уважлівай Марыі Толстой, хаця да брамы, ну, такое дастаткова вялікая адлегласць, так, пролягае, але тым не менш. Ну, ведаеце вы, што ў жаночым футболе брамнік, ну, ён больш, чым палова каманды, ну, і тут уся ўвага галкіпера павінна быць скіравана. Удар, ну і мяч ляціць вышэй, тая самая футбалістка падалося мне пад 5-м нумарам, вось, якая зарабіла гэты штрафны, прабівала, ну вось, прыйшоў мяч вышэй. Так, яшчэ раз вы бачыце на паўторы, ну, напэўна, не лепшым чынам ўсё ж такі падышла да гэтага мяча і выканала удар Марыя Панайоту. Гіба пераводзіць гульню на левы край, ну і там Валерыя Барбаренка. Трэба, я думаю, адзначыць першую жоўтую картку, яе, хто ёю валодае, так, у каго яна ў пасіве, гэта, в прынцыпе, ну, такі, можа быць, нейкі пэўным чынам і трывожны званок, потому што, ну, папярэджанне дастаткова хутка. Ну, я думаю, што Владзіміра Шындзікава, нашага галоўнага трэнера, у першую чаргу цешыць, што вельмі хуткім мячом вось падначальныя змаглі тут адзначыцца. Элія. Мяч трапляе да капітана Купі. Пераводу цэнтр. Ідзе наперад Анна Сафаклеус. Ну і быў намер туды у вольную зону на Домну Сціляну. 6-го нумара каманды прадстаўляе Домну Сціляну клуб Арес. Ну, усе дзяўчаты з чэмпіяната Кіпра. Тут няма нічога дзіўнага ў гэтым. Ну, увогуле, канешне ж, вось якраз такі бачачы, так, што на 126-й пазіцыі зборная Кіпра знаходзіцца, і з кіпрскімі камандамі вось гэты сезон беларускія каманды, адпаведна, у розных турнірах лёс зводзіў дастаткова часта. Я думаю, што па хадзе нашага эфіру мы яшчэ пра гэта пагаворым. Можам мы ўжо такое, ну, скажем, грунтоўнае меркаванне мець, грунтоўны досвед, на якім ўсё ж такі свеце знаходзіцца вось гэты самы кіпрскі жаночы футбол. Яшчэ адзін штрафны удар і зноткі каля мяча Марыя Панайоту. Глядзім, чым ён завершыцца. Ну, не вельмі упэўнена зноў-такі выконвае Панайоту стандарт. Я думаю, што быў тут намер згуляць на Элію. Ну, калі гэта была перадача, ну, шчыра кажучы, ну, шкада Эліі такі мяч апрасаваць, тым больш, што футбольнае поле магілёўскага Спартака вільготнае, і дождь тут прайшоў, канешне ж,
Трэба гэта таксама улічваць, ну, футбалісткам. Таваревич разгуляла гэты штрафны удар і згуляла на Тацяну Барташевич, футбалістку гарадзенскага Ньюмана. Вугле добра яна себе праяўляла па хадзе учэбна-трэніровачных збораў, якіх было у гэтым годзе вось перад турнірам у каманды Владзіміра Шындзікава 3, і ўсе 3 разы яна вось адзіная прадстаўніца Ньюмана выклікалася. Удар у браму і гол забівае другі. Анастасія Пабігайла, нумар 23, футболістка Мінска. Ну, даволі лёгка, конечно, ўсё было тут ёй зроблена. Ну і таксама мы вось па гэтым трапным стрэле можам зноў-такі рабіць вынікі вось якога ў прынцыпе гатунку і якой кваліфікацыі брамы. Ну, не вельмі, скажем, моцным гэты удар апынуўся, не вельмі і трапным, так, ну, просто над брамніцай мяч праляцеў, ну і там, я думаю, што і лішні вес ёсць, і таму штурхнуцца як след ад глебы, ад зямлі беларускай якраз такі Харлан Піасака не магла, таму, конечно, гэты удар ад Анастасіі Пабігайла аказаўся трапным. Ну і на 10-й хвіліне лік у нас зрабіўся ўжо 2-0. Таваревич, Сураўцева. Я не думаю, што на гэтых двух мячах беларускі спыняцца і будуць, ну, не ведаю, займацца просто тым, што адстойваць, так, гэты лік, які іх полностью задавальняе, ну, может быть, не полностью. Тут по турнірнай табліцы ўжо пад канец турніру трэба будзе глядзець на розніцу мячоў, ну так можа стацца, таму тут, канешне ж, выніковасць павінна быць 100%, калі гэта апанент дазваляе. Ну, я думаю, што забіваць трэба забіваць і забіваць. Давайте просто узгадаем турнір нашай каманды дзяўчат да 17 гадоў у Люксембургу, калі ось у апошняй сустрэчы супраць грузіна, якось больш за 13 галоў трэба было забіваць. Ну і самі вы разумееце, наколькі, ну, складаная сітуацыя ўжо пад канец турніру, калі там тыя самыя вось грузінкі ўжо не, ну, там на ўсе гузікі зашпільваліся ў абароне, знаходзіліся, ну і адстойвалі, так, наколькі было мажліва свайго брамніка. Таму ось гэты урок павінна каманда была Владзіміра Шындзікава добра вывучыць. Ну, будзем глядзець. Калі ўжо у нас 2-0 на 10-й хвіліне, гэта дае падставу меркаваць, што не апошні гэта забіты гол. Сказаў я пра абноўлены фармат правядзення чэмпіянату Еўропы сярод дзяўчат да 19 і да 17 гадоў. Ну, вось, калі мы будзем ўжо казаць пра турнір 19 годак, то з 97-го года ён праводзіцца. Ну і гэты самы ўзроставы парог быў да сезона 2001-2002 ніжэйшым, да 18 гадоў, там дзяўчаты маглі выступаць, но ўжо з таго самага сезона, адпаведна, ось на 1 год гэтая планка прыўзнялася. І складаўся адбор з 2 раундаў, адпаведна адборачнага да элітнага. Ну і ўжо ў фінальную частку выходзілі 8 каманд. З сезона 21-22 ўсё змянілася. По вобразу, по падабенстве да мужчынскай лігі нацый, я думаю, хто сочыць за футболам, разумее, пра што ідзе размова. На 2 лігі разбіты гэты турнір. У лізе Бі, ось, адпаведна свайму, ну, будзем так казаць, сярэдняму на ўзроўню еўрапейскіх каманд коэфіцыенту апынулася зборная Беларусі пры лёсаванні, ну і трапіла у лігу Бі. Яшчэ раз я скажу, акрамя каманды Кіпра, яшчэ камандзе нашай будзе трэба згуляць 23-га ды 26-га кастрычніка, адпаведна з камандамі Паўночнай Македоніі ды Фарэрскіх выспаў. Ну, а у лізе А выясняюцца адносіны. Давайте яшчэ раз зноў-такі асалоду атрымаем вось ад гэтых дзеянняў.
Анастасія Побігайла, ну тут яна не здолела прайсці саперніцу. Ну, саперніца згуляла по правилах зноў такі. Таму тут тут рэжысёры акцэнтуюць увагу на Елене Ермалаевай, латышскай суддзі сённяшняга паядынка. Ну не трэба гэтага рабіць, пакуль што ну ніякіх асаблівых пытанняў да яе няма. Трапляе на газон Наталія Смакович, футболістка Мінска, будзе яшчэ адзін штрафны. Так вось у Лізе А гуляюць тыя каманды, якія большы маюць каэфіцыент, ну і пасля вось паядынкаў, якія восенню гэтага года пройдуць адпаведна каманды, што зоймуць апошнія месцы у сваіх квартэтах у Лізе А, іх усяго 7. Опусцяцца яны адпаведна у Лігу Б, ну а тыя каманды, што адпаведна выйграюць свае групы у Лізе Б, павысяцца ў класе. Ну, адпаведна, ўжо вясной наступнага года яшчэ 3 сустрэчы ў гэтых дзвюх лігах усе каманды правядуць, ну і ў Лізе А, адпаведна, гэта будзе адбор ужо ў фінальны турнір, які будзе прымаць з 26 чэрвеня па 9 ліпеня. Чэхія. Вось так, вяртаецца футбол моладзевы жаночы на еўрапейскі кантынент. Ну, вось самая пандэмія не здолела правесці на турніры апошніх 2 сезонаў, на жаль. На палове поля, бачым, мы спакойна кантралюем мяч футбалісткі зборнай Беларусі. Ну і тут Діана Бакум апынулася на сваім левым краі, ну і добра там Подкатя згуляла саперніца Суроцова. Так, парушэнне правілаў пры ўводзе мяча ў гульню з аўта, так, і ну, такі уважліва тут арбітры былі, так, ну вось нават не было разумення тут футбалістка Кіпра, як жа мячом гэтым трэба распарадзіцца. Ну ўсё, разабраліся і гуляем назад на Толстую Елизавета Гіба. Ну, тут памылка, якая бачым мы, ад Тацяны Барташевіч, удар, ну і спраўляецца Марыя Толстая. Ну так, ось крыху трэба Тацяне, канешне ж, супакоіцца. Ну і добра, што ўсё тут скончылася толькі вуглавым. Ну такая шкаляцкая, будзем так казаць, памылка, так, і на вастрыні амаль што магла, амаль што скарысталася Фаціні Сергіде, нападаючая зборнай Кіпра. Давайте глядзець, чым тут вуглавы будзе скончыцца для нашай каманды, як ім распарадзіцца каманда Софаклеуса. Прайшла футбалістку штрафную плошчу, ну і было, я думаю, што жаданне прабіць, ну чамусь яна гэтага не зрабіла. Ну а гэта просты туды заброс, перадала прывітанне Толстой Эфтары Элія. Мы сёння таксама узгадвалі. Увогуле, калі вось прааналізаваць заяўку зборнай Кіпра, то там всього 20 футбалістак у суме. Ну і трэба сказаць, што 13 з іх, ну, большая частка 2005 года нараджэння. Адпаведна, ўсе гэтыя дзяўчаты яшчэ і ў сезоне наступным змогуць сваю краіну ў гэтай узроставай катэгорыі прадстаўляць. Вельмі маладая каманда. Ну і я ўжо казаў, што 2 гады назад, вось у такі ж час, у 2019 годзе, сваю апошнюю гульню згуляла зборная Кіпра. Ну і потым увогуле, ну, не збіралася, не было, в прынцыпе, у федэрацыі футбола мясцовай такой патрэбы чамусьці, хаця, ну, такі генерацыі павінны ісці адна за адной, і не павінна гэты працэс вось такую сінусоіду прадстаўляць. Ну вось кожная, пэўна,
футбольны орган у кожнай краіне вось вырашае па-свойму, і таму вось толькі ў верасні гэтага года каманда сабралася, каб вот пачаць падрыхтоўку да вось гэтага беларускага ваяжа. Яшчэ адзін углавы, я так разумею, будзе, ну і Марыя Панайоту, добра нам знаёмая, а яго падаць. Так, ну, апошнія, пэўна, хвіліны 3 ўжо так добрая асада брамы Марыі Талстой назіраецца намі, ну і удар у створ мы ўжо пабачылі ад Фатіні Сергіде. Выходзіць з брамы Толстая, ну і выйшла яна. Так, ну, не ведаю, не буду я тут ацэньваць, падалося не вельмі ўпэўнена, ну добра, што вось агульнымі высілкамі змаглі дзяўчаты мяч адбіць. Далей з штрафной, ну і в канцы канцоў Толстая ударом ад брамы тут гульню аднаўляе Гіба, Анастасія Кунцевіч. Родам Анастасія з Градзенскага района, ну я выдатна разумею, што ну, усе амаль што бацькі нашых дзяўчат, калі не на стадыёне знаходзяцца, то глядзяць нашу трансляцыю. Я думаю, што ну вось будзе ім прыемна пачуць там колькі словаў нават пра некую такую геаграфічную прыналежнасць вось сваіх дачок. Ім будзе прыемна, ну, трэба гэта рабіць. Ідзе ў штрафную пляцоўку, упэўнена Суруцава, выходзіць сам-насам з Сакай, ну і хацела, пэўна, перадачу зрабіць на Пабігайла, ўжо каб у вольную браму зноў-такі яна мяч забіла, ну, не атрымалася. Так, ну мы можем, конечно, тут зноў-такі меркаваць не толькі па кваліфікацыі брамніка і па тым голе, так, які пропустила Харлампія Сака, увогуле пра ўзровень. Ну, дзяўчат, безумоўна, што падрыхтоўка і тэхнічная ў першую чаргу, тактычная перавага тут нашай каманды безумоўна. Нават гэта можна бачыць на агульным плане. Наколькі тут разумеюць нашы дзяўчаты у параўнанні з саперніцамі, дзе адпаведна трэба быць вось у розныя, скажем так, розных фазах гульні, у абароне, пазіцыйнай, у атацы. Гэта добра заўважаецца. Анастасія Кунцевіч на Карыну Таварэвіч направа, закіды наробіць. Ну, я Смыкович тут хацела пяткай згуляць, Прыгожин не атрымалася, тым менш мяч у беларусак застаецца, Пабігайла вуглавы. Так, і гэта другі, калі не памыляюся я, вуглавы будзе. Тым часам ужо экватар першай паловы. Ну і нагадаю, Мілана Суруцава на 4-й хвіліне лік адкрыла, ну і падвоіла перавагу айчыннай каманды Анастасія Пабігайла на 10-й хвіліне. І яна ж будзе выконваць гэты вуглавы левай ногой сваёй, скажем так, рабочай. Удар не атрымліваецца тут у Діяны Бакум. Такі размах быў, як казаў той самы наш мэтр. Размах на рубеля, удар на копейку. Вось тое самае, в прынцыпе, можна так казаць пра вось гэты момант з удзелам Бакум. Ну, вельмі шмат, конечно, жаданняў у Діяны, як у ўсіх нашых футбалістак. Ну і дзесьці яно захлёствае. Пабігайла. Сыходзіць мяч ад футбалісткі зборнай Кіпра Эфтары Элі на карысць нашай каманды АЛ. Суруцава супраць дваіх, ну і вымушана аддаць мяч назад. І зноў спачатку, вось пад кантроль цэнтральнай абаронцы бяруць мяч. Ну і далёкі закід, так, далёкі за спіны футбалістаў зрабіла на Діяну Бакум Елізавета Гіба.
Ну, гэта сплёну ніякага не прынесла. Ну і зноў такі перадача на гэты раз яна да Якусік даходзіць ад гібы. Ну вось Якусік хутка мяч страчвае. Ну цікава, што ўжо ў лізе дзве групы свае паядынкі ўсе згулялі. Ну і вось ёсць у нас першыя няўдачнікі, тыя, хто апускаюцца ў адпаведна лігу B, гэта каманды Славеніі ды Сербіі. Ну і што, яшчэ адно будзе папярэджанне. Наколькі я разумею, так, і Марыя Панайот. Не, 6-й нумар, так. Дом Насцеляну. Атрымлівае жоўтую картку. Гіба. Яшчэ адна пауза ў нашай гульні. Панайоту тут мяч амаль што ў цэнтры поля ўсталёўвае. Там капітан каманды Крысці Купі зашнуровала буцы. Трэба было ёй прывесці сваю экіпіроўку ў належны стан. Тэрла на замані, ну і тая 9-го нумара Роланді імкнулася згуляць, каб абвастрыць гульню ўжо флангам. Не так і шмат, канешне, кіпрыёткі свае флангі выкарыстоўваюць. Ну і вось адна з такіх спроб, ну, такі няўдалай аказалась. Эфтары Элія шукае, каму можна ўкінуць. Ну і мяч ад Таварэвіч зноў такі сыходзіць за межы поля. Паўторыць Эфтары Элія. Аут. І яшчэ бліжэй. Ну вось так можна дайсці да самай брамы, далёка ўкінуць у штрафную. Ну тут шмат барацьбы, так проста, канешне, беларускі саперніцам зачапіцца за мяч не дазволяць. Безумоўна, што тут вельмі уважлівымі будуць нашыя дзяўчаты. Таварэвіч, і мяч сыходзіць ад кіпрыёцкай футбалісткі. Владзімір Шындзікаў, спецыяліст, які ачольвае моладзевую зборную ось з лета мінулага года. Ну і павінна была яго каманда, складзеная з дзяўчат 2002-2003 гадоў нараджэння, ось якраз такі стаць гаспадарняй фінала 21-го года. Але, ўжо я казаў, ён быў УЕФА адменены, таму ось трэба было ўжо набіраць футбалістак іншых, шукаць іх па ўсёй краіне. Ну вось зноў-такі гэта такі працэс не заўсёды ён такі роўны, так з года ў год. Ну і вось калі патрэба з'явілася, то ўжо на моладзевым першынстве там у розных частках, розных мясцовасцях нашай краіны вось шукаліся гэтыя дзяўчаты. Ну і ўжо было прынята рашэнне, што будуць яны гуляць у чэмпіянаце Беларусі. Ну і такім чынам рыхтавацца да вось гэтага турніра. Так, адпынаецца на футбольным газоне Мілана Сураўцева. Ну і яшчэ адна жоўтая картка ў нас будзе, і якраз такі Эфтары Элія яе атрымлівае. Ну і па гэтым паказчыку кіпрыёткі наперадзе 2-1.
Пабегала, так, ну там, конечно же, ёй зручна будзе. Можа яна нават і паспрабаваць ось у далёкі вугал мяч закруціць, перахітрыць Харалампію Сааку. Ну, а чаму б не? Брамніца кіпрскай каманды. Аж 3 чалавекі ў сценку ставіць. Ну, цікавы такі момант. Ну і мяч ад галавы капітана Крысці Купі сходзіць за вонкавую лінію. Ну, ўжо стандарт толькі з іншага боку будуць беларускі выконваць, і зробіць гэта Еўгеній Якусік. Ну і калі ўжо пра Шынскага казаць, то ён якраз такі працаваў дагэтуль у Магілёве і вельмі доўга ў магілёўскай здюшарным Марсем, і быў яго сезон галоўным трэнерам каманды, якая ў чэмпіянаце Беларусі выступала Надзея Дняпро. Яна тады называлася. Ну, цяпер ужо гэта магілёўскі Днепр у гэтай структуры ўсе там. І жаночая, адпаведна, мужчынская каманда. Давайте глядзець. Бакум пробівала, ну і вуглавы. Так, тут все могло і не так добра завершыцца для кіпрыётак пасля гэтага рыкашэта. Ну, а так яшчэ адзін стандарт. Ну, такі вецер, канешне, ушчаўся ў Магілёве, дзьме так, што і мяч нават з гэтага вуглавога сектара здзімае. Выйшла Сака з брамы, але памячы не згуляла. Ну так, нейкія пэўныя праблемы ёсць з кантролем у гаспадарні поля, трэба супакоіцца. Таварэвіч гуляе назад на Анастасію Кунцевіч. Пайшла наперад Бакум, мяч у Барбарэнкі, добра у цэнтр пераводзіць на Якусік. Ну і можна сюды, вось на убегайла направа, але парушэнне ад капітана Крысці Купі. Ну, тым не менш, вось все ж таки крышачку хутчэй, калі б гуляла зараз Еўгеній Якусік, перавяла мяч туды ў вольную зону на убеганне пабегайла. Я думаю, што гэта перспектыўна была б падыход, і мог ён тут і трэцім голам завершыцца. Ну, яшчэ раз на паўторы ўбачылі, неахайна гуляла Крысці Купі, 10-й номер зборнай Кіпра. Елізавета Гіба каля мяча. Можа яна прабіць. Для жаночага футбола стрэл і дастаткова магутны. Ну і ці будзе Харалампія Сака да яго гатовая? Гэта добрае пытанне. Давайте глядзець. Не, ўсё ж таки не вырашылася на стрэл. Удар, ну і Сака спраўляецца з гэтым стрэлам ва ўпор ад Мілана Суруца. Ну і да таго ж становішча па-за гульнёй было. У любым выпадку ось так. Ну, брамніца, в прынцыпе, у гэтай сітуацыі можа быць і пашанцавала крыху, але выйшла яна наперад, ну і скараціла вугал абстрэлу. В прынцыпе, ўсё зрабіла па ўсіх тых запаветах, так, брамніцкіх, якія ёсць в гэтым нашым жыцці. Барбарэнка на Суруцаву, тая ў штрафной, ну і пад удара Смыкоіча. Смыкоіч тут біць не будзе, ёсць перад ёй саперніца. Ну і ўжо намагалася стрэліць Барташевіч. Самі вы пабачылі, чым тут всё завершылася. Ну, а гэта пас у нікуды ад Купі. Ну і вось, памятаеце, вы пасля другога гола крыху хвілін так кіпрыёткі на нашай тэрыторыі былі, ну а цяпер ўжо зноў усё вярнулася да таго становішча. Ну і тут у нас пенальці прызначае Елена Ермалаева. Ўсё ж такі завалілі, яна лічыць, Мілану Суруцаву. Мы на паўторы паглядзім, давайте. І, можа быць, вердыкт гэты абвергнем ці пацвердзім. Давайте глядзець. Марыя Панайоту. Ну так, ужо ўразалася яна
у Мілану Суровцеву. Ну и пенальти Наталья Асмыкович, футболистка Минска, подходит до мяча. Ну так, Ермолаева показывает, что до удара никто в штрафную убегать не имеет права. 35-я хвилина. Асмыкович супроть Саки. Удар, ну и 3-0. Робится ли. Так, легко. Сегодня все отрымливается у нашей команды. Ну, не все, конечно. Безумовно, что будут тут у Владимира Шинтикова певные претензії до своїх футболісток, ну, як і любий тренер, він максималіст і повинен бути задоволеним, так, ну, тим не менш, лік, який цілком повинен, ну, задовольняти головного тренера, ну, і всю команду білоруські не спиняються. Это, конечно же, радостно. Побігайла на Асмыкович, так, прямая мяч на груді, і, ну, так развернулася, в принципе, то можна було на шмат більш удало. Так? Ну, тягнулося тут до мяча, вже при опрацовці певні тут нюанси є. Тягнулося, ну і акцентовано ударить. Уже тут у Смикович не було ніякого шансу. Йде наперед 18 номер Фотіні Сергіде. Ось це футболістка одна, яка здоліла тут занепокоїться аднойчы, памятаеце вы гэты удар пасля памылкі Тацяны Барташевіч Марыю Толстую. Ну, брамніца у бліжнім угле перавяла мяч на углавы, ну а так больш ніякіх трывог у нашага першага нумара не было. Якусі можна тут набіраць хуткасць, ёсць яна ў Евгеніі. Робіць паузу, ну і пераводзіць мяч на Побігайла, на правы край. Ну что, малявала, кажется, в таких выпадках, ну, может быть, и неприемно там оступилася Побігайла, тому треба ёй нейкі час, каб падняцца, ну, і ці, может быть, такие хитрики, зноў жа, без іх не абыходзіцца на футбольным поле. І на паўторы яшчэ раз гэты момант вы можете бачыць, ну, так, не ведаю, ці чапляла там Эфтэры Эле Побігайла. Мне здаецца, што не. Кунцевіч на Асмыкович мела намер згуляць, але няўдала, не трапная перадача. Ну і вось так сыходзіць ад Валерыі Барбарэнкі амаль што Лелі Орландзе. Ну, але Елизавета Гіба добра страхуе свайго партнёра. Кунцевич, Асмыкович ідзе наперад. Хотела сказать Наталья, не, все ж таки одразу на Суровцу робіць перадачу, ну і, ну, уже улічваючи неблагую хуткасць Міланы і дрыблінг, можа яна тут нешта придумаць цікавае, прастрэл робіцца. Сака у так ось у падзенні мячом авалодвае. Ну і Лану Суровцу, капітана нашай каманды, паказваюць, яна зарабіла пенальці, так які рэалізавала. Наталья Асмыкович не так давно, ну і яна ж першого нашай каманды забіла, абстаноўча па-за гульнёй, хаця тут і не забіла, все ж таки не адправіла мяч у браму, дзе яна баку, не менш, ось так по плячы паляпала, крышечку так падбадзёрыла капітан. Ну так, трэба забіваць, все ж таки для ўпэўненасці, нават вось у такім становішчы, калі ўжо мяч апрыёры не будзе залічаны. Рыхтуецца Харалампія Сака. Уводзіць мяч у гульню. Ну так. Як кажуць, сыраватая, канечне, гэтая зборная Кіпра. Ну і зноў-такі наша нацыянальная зборная з лікам 4-1 у верасні ось у
кваліфікацыю да чэмпіянату свету 23 года ў мінску на стадыёне Дынама перамагла. Ну і дагэтуль яшчэ ось у жніўні ўлетку супраць кіпрскага Аполлона Дынамо БДУФК, чэмпіён нашай краіны, вось у лізе чэмпіёнаў гуляў. Ну тут, ведаеце, тут не трэба ўсё ж такі параўноўваць, бо тая каманда наўпрост там з легіянерак складаецца, там амаль што ці не дзве, там можа быць максімум 3 прадстаўніцы тытульнай менавіта нацыі. Ну і, канешне, гэта абсалютна іншая рэч. Ну вось свае дзяўчыны, канешне, яны тут, ну, канкурэнцыю, я думаю, што не вытрымліваюць нават у гэтай лізе B, і ну, такое ёсць адчуванне, што стануць яны апошнімі ў сваёй падгрупе, хаця мы не бачылі яшчэ ў справе зборнай фарэрскіх выспаў ды Паўночнай Македоніі. Сёння о 19 гадзіне тут жа на магілёўскім стадыёне «Спартак» гэтая сустрэча адбудзецца. Ну і таксама пакажа яе YouTube-канал АБФФ. Ну і скажам для магілёўцаў, што ўсе сустрэчы, якія пройдуць, а іх 5 будзе на «Спартаку» на працягу ўсяго міні-турніра, уваход на іх вольны, таму каму цікава, запрашаем. Атрымала тут па нагах Евгенія Кусік. Ну і па чэмпіянаце Беларусі мы ведаем, што Евгенія зноў жа гэтыя свае хітрыкі, свае падзенні выкарыстоўвае так, ну вось калі арбітр не ведае, так і якім чынам можа дзейнічаць футбалістка, як яна можа вось правакаваць арбітра на гэтыя свісткі, той можа і падасца. Ну вось Ермолаева, я думаю, Кусік не ведае, не ведала дагэтуль. Удар! Справляется с первым стрелом Адасмыкович. Харлампія Сака, ну і добівання, знову ж таки, ад папярэчыны мяч у сетку ўсё ж таки заходзіць з блізкай адлегласці. Гэты удар наносіўся. Давайте мы будем чакаць паўтор. Ну я думаю, што тут у гэтай сітуацыі Харлампія Сака, ну, улічваючы усе абставіны, ўсё зрабіла, што магла. Ну і Діана Бакун становіцца аўтарам 4-го гола на 41-й хвіліне. 4-0. Вось такая перавага, вельмі салідная пасля першых 41 хвілін. Ну, можа быць, яшчэ і ў першым тайме мы пабачым галы, можа быць, гэта яшчэ не ўсё. Ну і паколькі не так шмат застаецца у нас да заканчэння асноўнага часу гэтай самай першай паловы, трэба звярнуцца да рэзервістак. Ну вось так скажам, дзеля праформы прозвішчы тых гульцоў, якія ёсць у Саваса Сфаклеуса на лаве запасных. Брамніца Антреа Сава, таксама Елена Памборы, Мікаэла Михайл, Кристина Кирьякида, Анастасия Николау, Андриана Галаць, Георгия Філіў, Элені Панайоту і Стэла Папаніфіту. Больш, напэўна, нам будзе цікавы беларускі склад рэзервістаў. Там брамніца Анна Залётова, таксама палявыя гульцы Елизавета Лапко, Анастасія Кахновіч, Вольга Капыша, Яна Домін, Вікторыя Барлюгова, Дар'я Маркова, Дар'я Макейчык і Анастасія Еўзрэзава. Сураўцева. Ну, вынік ёсць, таму я мяркую, што ракіроўкі, безумоўна, у перапынку Владзімир Шындзікаў будзе рабіць, без гэтага не абыдзецца. Можа быць, не ў перапынку, а ўжо па хадзе другой паловы. Ну, павінен, ўсё ж такі, я думаю, трэнер даць вось мажлівасць сваім гульцам адчуць на сабе, што такое вось прымаць турнір на сваёй тэрыторыі, турнір міжнародны, турнір Лігі B кантынентальнага першынства. Елизавета Гіба. Зноў такі закід, там Асмыкович завальвае, да? Ну так не было, конечно, намеру такога ненаўмысна. Яна заваліла на газон Андрыю Евстратію, тым не менш
парушэння ёсць парушэнне. 44-я хвіліна, ну і трэба ўжо у нас трэба нам звяртацца туды позіркам да Веры Апейкінай. Нам прасігналізуе, колькі ж будзе дададзена кампенсаванага часу да першай паловы. А зараз глядзім мы на дзеянні Лелі Раландзе на правым краі. Ну так проста ёй тут Борбарэнку не прайсці. Тым больш, што добра сябе Лера адчувае на гэтым газоне. Ну вось некалькі матчаў яна правяла ў складзе Дняпра чэмпіянаце Беларусі. Вось тут на Спартаку, калі было прынята рашэнне, вось летнюю спёку званежыў гульню перанакіраваць, скажем так, вось на натуральны газон і на адкрытае паветра. Ідзе наперад Марыя Панайоту, няма перад ёй нікога. Ну што, можа быць, у канцы тайму тут у кіпрыётак зноў такі штосьці атрымаецца. Не, Анастасія Пабегайла. Ну ёсць перад ёй аператыўны прастор. Трэба Насці, канешне, хутчэй прымаць рашэнне. На Сміковіча яна робіць перадачу. Наталья што будзе рабіць? Падымае руку на правым краі Сураўцева. Ну і вось так знешняй часткай ступні Смыковіч гэту перадачу хацела зрабіць. Ну і ніводнай хвіліны Елена Ермалаева не дадае. Ну што ж, фіксуем мы пасля першай паловы лік 4-0 на карысць нашай каманды. Яшчэ раз кажам,
Ну што ж, сябры, мы зноў у эфіры YouTube канала АБФФ і будзем мы глядзець зараз з вами другі тайм матча Лігі Бі, чэмпіяната Еўропы па футболе сярод дзяўчат, чый узрост не перавышае 19 гадоў. Беларусь-Кіпр, ну і пасля першай паловы 4-0 наперадзе футбалісткі Владимира Шэнцікава. Сустрэча, я нагадваю, праходзіць на стадыёне «Спартак» у Магілёве. Ну і я думаю, што наўрад ці у нас нешта памяняецца ў тайме пад нумарам 2. Я думаю, беларускі будуць толькі все намаганні рабіць, все высілкі толькі для таго, каб вось сваю перавагу умацоўваць, будзем так казаць. Першае парушэнне правілаў з боку нашай каманды. Ну яшчэ раз да складу. У браме зборнай Кіпра Харалампія Сака. Далей Андрея Евстратиу, Мария Панайоту, Домна Стиляну, Эфтера Элия, Мария Замани, Лелия Роланди, Христия Купи, капитан команды Анна Софоклеус, Георгия Терла і Фатіні Сергіде. Ось цікаво, ці Анна Софоклеус, ці не нейкая сваячка, яна Саваса Софоклеуса, галоўнага трэнера кіпрыётак, з'яўляецца. Ось якому сёння 43 гады спаўняецца, ну, па шчырасці не ведаю, хаця такі цікавы, канешне ж, момант. Склад зборнай Беларусі: Марыя Толстая, гэта брамнік, Анастасія Кунцевіч, Елизавета Гіба, Евгенія Якусік, Карына Таварэвіч, Валерія Барбаренко, Діана Бакум, Мілана Сураўцова, капітан, Наталія Смыкович, Тетяна Бартышевіч і Анастасія Побігайло. Ну і кіпрыёткі ось так на пачатку другой паловы зарабілі углавы. І каля мяча Марыя Панайоту і Домна Стиляну. Панайоту робіць перадачу на свайго капітана, Купі, закід, ну там на другім паверсе добра дзейнічае Смыкович. Ну а гэта такая, пэўна, была спроба прабіць, ну проста атрымаўся закід у штрафную. Там Гіба. Ну і губляе на мяч Роланді. Барбаренко тут Елизавету Гібу страхуе. Ну ось такая замяняемасць, узаемазамяняльнасць, как казаць правильно, пэўна. Глядзім, што тут у кіпрыётак далей. Атрымаецца і ці атрымаецца. Страціў аут. Укидывала мяч з аута, так, і такая вось спроба чарпачком абвастрыць сітуацыю у Георгіі Терлы. Бакум, ужо яна з мячом. Пераводзіць гульню ў цэнтр, Смыкович. В прынцыпе, усю шырыню поля дзяўчаты нашы намагаюцца выкарыстоўваць. Ну, час ад часу гэта атрымліваецца, бывае, што не. Але вось зноў жа фіксаваць варыятыўнасць, з якой наша каманда гуляла ў першай палове, нельга. Нельга не адзначыць яе. Ну і глядзім далей футбол. Таварэвіч. Спроба прастрэліць у штрафную. Ну там мяч да Наталі Смыкович не дайшоў. Ну, у складзе кіпрыётак Фатіні Сергіде, так, ну, імкнулася сябе праяўляць добра. І адзіны стрэл яна нанесла ў першым тайме. Ну, на большая кіпрская каманда і не нагуляла. Якусік Траландзі, здавалася б, сышла, але тая прытрымала нашу чацвёрку. Будзе штрафны удар. Ну, яшчэ раз, можа быць, нам паўтор пакажуць. Ну, а гэта буйным планам Евгений Якусік. Давайте яшчэ скажем, што сёння о 19 гадзіне на стадыёне «Спартак» у Магілёве свой матч правядуць яшчэ дзве каманды квартэта. Паўночная Македонія гуляе супраць Фарэрскіх выспаў. Побігайла, закид у штрафную, гуляя на выходе Сака, ну и там перашкаджала, ее не по правилах Елизавета Гіба, ну такие две дзяўчаты фактурные тут сустрэліся ў гэтым моменце, можете яшчэ раз на паўторы ў гэтым самі упэўніцца. Ну так, конечно, у плошчы брамы так супраць галкіпера гуляць нельга, трэба гэта улічваць.
у наступных таких вось момантах Елизавете Гибе. Якусик. І вуглавы Евгения зарабіла, добра. Згуляла, ну, чаму не, калі ўжо сітуацыя так складваецца, што іншага выйсця няма, то ось выціснуць вуглавы гэта якраз такі самы добры канчатковы варыянт. Ну і давайте паглядзім. Што тут будзе? Розыгрыш, разгуляла мяч Федерала і сыходзіць ён за межы поля. І сыходзіцца к беларускай футбалісткі, дарэчы, таму мяч да Кіпрыёта вярнуўся. Смыкович. Хутка беларускі вяртаюць мяч пад свой кантроль, і Смыкович назад гуляе на Гібу. Ну так, уже працуючы на матчах жаночай вышэйшай лігі, адзначаў, што прычоска вельмі часта мяняецца у Наталія Смыкович. Ну, цяпер яе так на футбольным полі ідэнтыфікаваць вельмі проста. Яе вось гэтай, ну, бялявай шавялюры, будзем так гаварыць, хай на мяне не крыўдзіцца Наталя, ну, вось так. Бакум. Змагаецца з капітанам Крысціяй Купі, і правіла Дзеяна парушыла. Аўтар чацвёртага гола, вось ужо напрыканцы першай паловы, пасля ўдара са штрафнога і сейва брамніка, уже она так, ну не без крыху так валідолу, але ўсё ж таки забіла. Там ад папярэчны мяч пайшоў у цэль Барбаренка. Таварэч, конечно, на тым фланзе у нас дзейнічае. Барбаренка злева, вось зараз да яе мяч даходзіць. Ну і спроба тут кароткай перадачы абвастрыць на Якусік. Барбаренка аут выконвала. Панайоту на Стіляну. Ну і зноў страта мяча футболистками с Кипра. Вось, дарэчы, 5 замен можна рабіць двум камандам, пакуль што вось да гэтага трэнеры не дайшлі вось да гэтага рашэння кагосьці там змяніць. Ну, я думаю, што ўсё ж такі, ну, павінны першую чаргу, канешне, Владзімір Шындзікаў гэтыя ракіроўкі зрабіць. Ну, тым больш, што лік дазваляе. Беларускі на мяжы чужой штрафной, ну і імкнулася прабіць, трапіла ў саперніцу Смыкович. Кунцевич. Пайшла наперад, ну і адразу ж на яе месца вярнулася Таварэч. Ну вось, зноў-такі, пра размову, што ведаюць футбалісткі, што рабіць ім. Ох, зноў-такі, тут папярэчына і шансуе зараз Харалампіі Сацы. Барбаренка, аут. Не спяшаецца магілёўская футбалістка, там мяч просто іншы, яшчэ адзін на полі з'явіўся. Барбаренка назад, тут Гіба. Ну, можа быць, зноў-такі трэба падумаць пра цэнтральную зону абароны. Ёсць добрыя футбалісткі, Елізавета Лапко, якая ў арэндзе з зоркі БДУ, камандзе БФФ у 19 знаходзіцца. Добрыя водгукі наконт яе атрымлівала яна
ад Владимира Шындзікава. Ну і давайте яшчэ раз на паўторы. Ну і зноў вось як у тым моманце, калі забівала Діана Бакум, зноў вось папярэчну Харлампія Сака гэты мяч адбіла так кулаком, но потым ужо дабіць яго было няма каму з беларусак. Может быть, и Яна Домін, і тая ж Вікторыя Барлюгова, яшчэ адна футболістка з Дняпра. Ну, карацей, будзем мы глядзець, там рыхтуецца замена ў складзе кіпрскай каманды. Гэта вось так на агульным плане, я думаю, і вам, сябры, таксама добра бачна. Будзем мы у хуткім часе разбірацца, хто ж там каго замяніў. Ну, а пакуль што якраз такі кіпрыёткі з мячом на левым краі імкнуцца тут, спрабуюць прайсці Смыкоевіч, яна там чамусьці апынулася. Барбаренко. Правая мяч, але ну, вельмі так няхайна яго апрацоўвае. Это страта, ну і тым жа адказваюць кіпрыёткі. А Смыкоевіч нясецца там у цэнтры Якусікі, і да, у напрамку да яе перадачу робіць Наталя. Ну тут першая, канешне, згуляе Харлампія Сака. Крыху так мякчэй бы Смыкоевіч гэты пас зрабіць было б вельмі цудоўна. Так, шмат вопытны, канешне, трэнер Владимир Шындзікаў, 35 гадоў яму, ну і вось менавіта на моладзевым узроўні вось шмат перамог ён атрымаў на спартакіядах школьнікаў, на алімпійскіх днях моладзі, і зноў такі добры вопыт ёсць у яго у працы з камандай вышэйшай лігі. Надзея Днепр, потым Дняпром і Надзея Дюшар нумар 7, ну по-рознаму каманда ў Магілёве называлася. Таму вось, ну, такі выклік сам сабе зрабіў, ну ці яму зрабіла Федэрацыя футбола, вось робячы на яго менавіта стаўку перад фінальнай часткай чэмпіянату Еўропы. Ну вось ёй адбыцца не лёс быў, ну і цяпер вось толькі з адбора пачынае яго каманда. Ну і як сам спецыяліст распавядаў, што вось жывучы ў Магілёве ніводнай сустрэчы, вось калі б ён кіраваў каманды на Спартаку, не правёў удар. Другі, мы зноў-такі зафіксуем браму, створ брамы Марыі Толстой, а на Сафаклеус 15 нумар яго нанесла. Ну зноў жа ёсць над чым беларускам задумацца. Перарывае гэтую перадачу Андрэй Евстратіў. Ну і зноў мяч да беларусак даходзіць. Барташевіч. Добры перавод на правы фланг. Там Суруцева. Ну і б'е ўсё ж такі вырашае сама прабіць Пабегайла на сілу, але недакладна. Ну і там нейкія ёсць праблемы у футбалісткі зборнай Кіпра. На газоне ляжыць. Яна не ведае, што там апынулася. Ну а гэта вось яшчэ раз момант, калі Сафаклеус прыкладалася. Ну, гэта, канешне, не небяспечна для Толстой было. Ёсць у нас так перапынак, там трэба мне дапамогу ўсё ж такі гульцу каманды Кіпра аказаць. Ну вось надвор'е, канешне, халоднае сёння, наракаць асабліва не трэба, усе у роўных умовах, у аднолькавых, але тым не менш, ну халодна ў Магілёве, па шчырасці, вось так нават і не разлічваў, што вось так будзе. Але ну восень прыходзіць, кастрычнік у нас ужо сёння 20 число, і ну што тут дзіўнага? Ну вось, можа быць, якраз такі гэтую футбалістку, якая на газоне заменяць зараз у гэтай паўзе. Ну і таксама нейкі ёсць рух на беларускай лаве запасных. Эфтары Элія пашкоджанне атрымала, ну і пакуль што ось кіпрыёткі будуць у 10. Яшчэ больш складаным, ну так бы мовіць, іх становішча оказывается. Ідзе наперад гулец зборнай Кіпра, Панайоту, перавод направо.
Ну і ось адразу згуба мяча, ну да. Тут нема про што казаць, працаваць, канешне, кіпрыёт, каб ды працаваць. Ну вось той самы момант, калі ну пачынаць, канешне ж, калі ў цябе турнір у кастрычніку, пачынаць падрыхтоўку з верасня, ну гэта ну, бессэнсоўна, на мой погляд. Ну, з іншага боку, весь год рыхтуецца зборная Беларусі, ну таму, канешне, тут карысць павінна быць ва ўсіх сустрэчах, ну і такі добры, зноў такі экзамен для Владзіміра Шынцікава. Я так разумею, што ён ад сябе чакае толькі перамогі ў гэтым квартэце, ну і іншага тут не дадзена проста такі. Хаця будзе складана. Зноў жа, ну вось, як падрыхтавацца да гульні, напрыклад, з гэтай жа самай зборнай Кіпра, увогуле чаго ад яе чакаць, калі вось 2 гады яна проста не збіралася. Што там будуць за гульцы? Ну, нікому гэта не вядома было, вось, апроч Саваса Софаклеуса, так, і яго трэнерскага штаба. Давайте глядзець замены. Фіксаваць 17 і 11 нумары выйдуць на футбольнае поле. Адпаведна, Георгай Філіў і Крістіна Кір'якідзе. Па загульной, адпаведна, Анна Софаклеус, тая самая, што толькі недавно па браме Толстой пробівала, ну і Дом на Стеляну. Вось такая двойная рокіроўка ад Саваса Софаклеуса. Ну і там таксама футбалістка зборнай Беларусі рыхтуецца ўжо уступіць у гулю. Я думаю, што ў бліжэйшай паўзе гэта адбудзецца ракіроўка. Тым часам зрабіла перадачу на Пабегайлу Якусік, яна недакладнай атрымалася. Ну і таксама мала што атрымліваецца у кіпрскай каманды. Страціла тут мяч Эфтер Элія. Можа яна працягваць гульню, ось пасля меддапамогі ўсё добра з ёй, мы ў гэтым упэўніліся з вамі. Ну і замена яшчэ у складзе зборнай Беларусі Дзіяна Бакум. Футбалістка, якая лік 4-0 у нас зрабіла, з'явіцца на поле. Ну і Яна Домін па 9-м нумарам. Ну так, футбалістка края. Футбалістка фланга, ну і яна якраз таки на левы гэты самы фланг замест Бакум і выходзіць. Першае крананне мяча Бакум, Домін, даруйце, і аут. Яшчэ раз, Анна Залётова, Елизавета Лапко, Анастасія Кунцевич, Ольга Капыша, Вікторыя Бралюгова, Дар'я Маркова, Дар'я Макейчак і Анастасія Яўзрэзова. Ось тыя футбалісткі, якія яшчэ ёсць у рэзерве Владзіміра Шындзікава. Чакаем кагосьці з іх на футбольным поле. Не, Гіба тут мяч не упусціла за лінію, не трэба тут звяртацца кіпрыёткам да арбітраў, дзе наперад Домін робіць пас на Якусік, Якусік прастрэл, там Сураўцова спінай да непрыяцельскай брамы, ну і Сураўцова назад павінна была згуляць, выціснулі яе ўсё ж такі са штрафной кіпрыёткі. Кунцевич зноў жа грузіць налева, ну не ведаю, наколькі гэта было мэтазгодна, можна было і разгарнуць гульню правым флангам, так, у гэтай сітуацыі, калі вось толькі што быў задзейнічаны левы край. Ну, карацей кажучы, такое меркаванне ёсць, гульня працягваецца, Роландзі. Так, быў намер там на пакінутую адной футбалістку зрабіць перадачу, была там у штрафной пляцоўцы Сергідзі, ну а тут ужо у справе Харалампія Сака. Ну і ёсць і ў яе нейкія праблемы тут на роўным месцы. Ну вось зноў такі такіх замен
не хацелася. Там мышцу звяло ці што у брамніцы, ну трэба зноў жа медперсаналу тут пастарацца хутка паставіць на ногі Харлампію Саку. Ну тут так, тут пэўна нейкія праблемы просто со здоров'ем, не шапляла яе безумоўна, мы самі маглі з вами ў гэтым упэўніцца зараз. Мілана Суроўцева просто ось так на роўным месцы нейкія праблемы з'явіліся ў Сакі. Спорны мяч, так, спрэчны. Так будзе правільна сказаць па-беларуску. Ну і застаецца ён у Кіпрыётак. Змагаецца тут Барбаренка з саперніцай, але ўсё ж такі Раландзі робіць перадачу на Сергідзі. Сергідзі ўжо ў штрафной, ну, супраць яе Кунцевіч. І Сергідзі тут нічога не прыдумала. Можна было, напэўна, мяч пад сябе прыбраць. Ну, ось так неяк звышпрамалінейна дзейнічала Сергідзі. Гіба на Таварэвіч. І зноў Елізавета. Суроўцева назад, зноў мяч капітан нашай каманды прымае, і ёсць перад ёй прастор, ідзе яна наперад, бярэ гулю на сябе, на Смыковіч робіць перадачу, Смыковіч да Вонкава, ну і што, тут не, тут добра дзейнічае Харлампія Сака, так, з блізкай адлегласці сябе перайграць не дае, не дазваляе. Ну не, крыху я тут, канешне, падзеі. Пра падзеі не так распавёў, там мяч у палявога гульца зборнай Кіпра трапіў, не ў брамніка ніякім чынам, ну але ўсё ж такі ось гэта небяспека сышла ад валодання ў Харлампіі Сакі. Ну і пакуль што беларускі ў другім тайме яшчэ не вызначаліся. Барбаренка на Елізавету Гібу. На Кунцевіч, даруйце, да, конечно. Па другім нумарам Анастасія. Яшчэ адна Анастасія цяпер ужо пабегайла, на Смыковіч перадача. Ну і зноў жа вось задзейнічаны другі фланг правы. І удар ад брамы, ад Харлампіі Сакі наперад. Тут з мячом Раландзі. Ну і яна на газоне. Домін сфаліла. Так, Тамарэ Панайоту была. Ну і так ззаду, канешне ж, імкнулася без мяча яе пакінуць Барташевіч, ну а спераду ось паспела па нагах прайсціся Яна Домін, но цяпер ужо Валерыя Барбаренка атрымала ад Раландзі. Суроўцева. Суроўцева гуляе назад. На Гібу Барбаренка. Кунцевіч. Недакладная перадача ад Анастасіі. Ну тут зноў жа першай на падбор паспявае Смыковіч, Суроўцева. І вось там падключаецца да атакі злева Домін, у цэнтры Якусік. Ну вось такая камбінацыйная гульня крыху так не атрымліваецца. Менш удала, чым у тайме першым.
Ну, а гэта Яна Домін. 20 хвілін роўна у нас застаецца да заканчэння нашага супрацьстаяння. У гэтай узроставай катэгорыі сябры апошнім чэмпіёнам кантынента ў 2019 годзе стала зборная Францыі, ну і ўсяго яна 5 разоў перамагала вось менавіта ў гэтым спаборніцтве, больш толькі у футбалістак з Германіі. 6 разоў яны аказваліся на вышыні п'едэсталу гонару. Іспанія ды Швецыя выйгравалі па 3 разы, ну і адпаведна футбалісткі Даніі, Італіі, Нідерландаў, Расіі і Англіі па аднаму. Ну і, дарэчы, ось якраз такі трыумф англічанак у 2009 годзе адбыўся ў Мінску. Тады ось менавіта наша краіна прымала фінальную частку чэмпіёната Еўропы. Удар ад Сураўцавай на месцы Сака. Ну вось нашы дзяўчаты ніколі ў фінальную частку яшчэ не выходзілі у сваёй гісторыі, абмяжоўваліся. Ну я па шчырасці не скажу, бо дакладнай інфармацыі не так лёгка дастаць. Абмяжоўваліся яны выхадамі ў элітны раунд. Ну, ва ўсялякім разе, ці то зборная да 17, ці то 19 гадоў некалькі разоў вось такое было. Трэба проста статыстычныя дзесьці ўзяць гэтыя дадзеныя. Это не так і проста. Ну і вось цяпер ужо у нас будзе абыходзіцца без гэтага самага элітнага раунда. Цяпер ужо кожная каманда, ну як мінімум па 6 гульняў правядзе. Ось за сезон правядзе міжнародных матчаў афіцыйных, ну і гэта добра. Гэта азначаюць і той же Владзімир Шындзікаў, і Марына Ліс. Дарэчы, подписывайтесь, сябры, на соцсеткі жаночых футбол Беларусі, у Instagram, TikTok, Telegram і ВКонтакте. Яны ёсць, женский футбол Беларусі. Так вось. І такі запыт рабіце ў пошуку, і вам будзе пададзеная ўся актуальная інфармацыя пра беларускі жаночы футбол. Так што цікаўцеся, калі ласка. Так, і такі фармат вось падтрымліваюць галоўныя трэнеры нашых вось каманд моладзевых, жаночых. У любым выпадку яшчэ згуляе каманда Марыны Ліс. Ну і каманда Марыны Ліс, дарэчы, гэта стане ўжо дакладна вядома ў лістападзе. Можа і добрыя шансы мае на тое, каб кваліфікавацца ў Лігу А. Па тых паказчыках, вось па тым турніры, які каманда ў Люксембургу правяла не так даўно. Ужо я пра яго казаў. Так што будзем сачыць. Ну а пакуль што ў нас інтрыга, ці беларускі ў другім тайме будуць распячатваць браму Харлампі Ісакі. У першым 4 разы гэта атрымалася зрабіць. Ну вось якраз такі мяч у руках Харалампі. Згуляла галавой Тацяна Барташевіч. Якусік да мяча не даюць дацягнуцца Роландзі. Барбарэнкавыя на плячах. І да Сергідзі гульня не даходзіць. Гіба Домін. Праз Якусік мяч не трапляе. Один дотык Якусік імкнулася згуляць на Барбарэнку, але не. Ну і Сураўцаў тут таксама не паспявае. 2 замены запар робіць Владзімир Шындзікаў. Давайте разбирацца. Замест Евгений Якусік под 8 нумарам выходзіць Ольга Капыша. І таксама пакідае поле Тацяна Барташевіч. Замест Тацяны Барташевіч на полі Дар'я Маркова под 18 нумарам. Вось так, 3 замены ўжо зрабіў Владзімир Шындзікаў. На поле з'явіліся Ольга Капыша, Яна Домін ды Дар'я Маркова. Яшчэ 2 рокіроўкі ёсць у Шындзікава. Ну і толькі 1 замена, толькі 2 замены, даруйце, зрабіў Сава Сафаклеус, сённяшні наш імяніннік. Ну, як мы з вами, я думаю, што
не заўчасна ўжо пра гэта казаць, яшчэ пра гэта казаць. Не будзе ў яго сёння, ну, сапраўднага свята. Ну, гледзячы на табло ў усялякім разе. Роландзі на Марыю Панайоту. Ну, зноў жа, ну і Панайоту тут збівае Дар'я Маркова, і адразу ж вось жоўтая картка ёй прад'яўлена. У нас па жоўтых картках, дарэчы, раўнавага. Раўнавага 2-2. Маладая вельмі каманда, ўжо я казаў, што 2005 года нараджэння, вось уявіце сабе, адразу 13 футбалістак. Ну, таму тут нават па ўзросце ўжо трэба казаць, што, ну, беларускі у гэтым узросце такі вось чыннік, так, ён вельмі важны, таму тут няма нічога дзіўнага. Ну і увогуле, канечне, відаць па ўсім, што, ну, кіпрыёткі, ну, сырыя, будзем так ужо шчырымі. Каля мяча тут і капітан Купі, але прабіла Панайоту, ну і не трапіла ў створ. Паказваюць на Марыю Панайоту, ну і зараз яшчэ вось вашай увазе удар на выкананне імкнулася Панайоту. Тут, я думаю, што закруціць мяч, ну не так і добра атрымалася. А калі быць шчырымі, то зусім нядобра. Паўтор момента, давайте глядзець. Удар тут нанесла наша футболістка, ну і не пайшоў мяч у створ. І тут, ну, атрымалася, хацеў я сказаць, выхад з абароны атрымалася зрабіць добрым у кіпрыётак. Пакуль што, ну, так сказаць, што ў другую траціну поля перайшлі, гэта, ну, перабольшыць. Мала што атрымліваецца. І дагэтуль. Ну і пабегайла. Набірае хуткасць па фланзе, можна прастрэльваць. Прастрэл, барацьба. Ну і так вось у два дотыкі мяч все ж таки вылятае за штрафной пляцоўкі. Кіпра, Панайоту і што парушае? Все ж таки правілы, парушае правілы Дар'я Маркова. А у яе ўжо ёсць папярэджанне. Ну вось бачна, што добрым настрою, такім, ну, по-доброму распаленым выйшла футболістка. Ну, толькі трэба, канечне, ёй таймаваць эмоцыі, утаймаваць энергію, каб яна вось не выхліснулася занадта, ну і не было у нас выдалення, і футболістка Дар'я Маркова, канечне, маю яе на увазе, не пазбавіла сябе магчымасці вось у матчы супраць Паўночнай Македоніі згуляць. Тут ужо трэба быць больш пільнай. І зноў парушэнне правілаў, на гэты раз пабегайла. Тут не права была. Чацвёртая замена у складзе беларускай каманды. Не пабегайла, да, Смыкович. Давайте глядзець, хто выходзіць на футбольнае поле у складзе зборнай Кіпра. Стела Папаніафіту под 20-м нумаром. Ну, есть там, я так разумею, проблемы с табло, таму вось доўга гэта замена праводзіцца. Так, капітана свайго заменила Папаніафіту, і Крысція Купі цяпер ужо не гулец у гэтым матчы. Кунцевич. 11 хвілін у нас застаецца да заканчэння. Ну так, беларускі, здаецца,
Не то, что ну, не кинули гулять, так мы сказать не можем, но просто больше, напевно, самоотдано стали дзейнічаць, больш так ахайна. Футболісткі зборнай Кіпра, ну не сказаць, што шмат момантаў, так, вастыдня заўсёды ёсць. Гэта адчуваецца нават у паветры каля брамы Сакі, ну вось пагроз, ну не так і шмат. Так вось, калі зноў жа параўноўваць з падставам нумар 1. Перавод на Домін, добры перавод, ну толькі павінна Яна тут да мяча паспець. Так, паспявае. Назад. Тут Барбаренко. Ну што, ці не згуляла там рукой Мілана Суруцова? Не. Ермалаева ўсё бачыла. Ну і працягваюць беларускі ўжо другім тэмпам атакаваць. Маркава. Памылка ад Дар'і. Ну не ўвайшла ў гульню Дар'я, безумоўна. Гэты вось яе такі звыш настрой мог і злы жарт з ёй згуляць, так трэба казаць. Пабягайла б'е і вуглавы зарабляе. І сама ж пойдзе яго выконваць. Не, ні ў якім разе там мяч у руку не. Ну што ж там кіпрыёткі паказваюць, ну... Яны ж за спінай у Суруцавай былі, а арбітр была якраз такі, ну, тварам да футбалісткі. Яна добра ўсё бачыла, не было там гульні рукой нашага капітана. Смыкович. Так вось носком праткнула мяч, хацела аддаць яго Пабягайлу. Пабягайлу не атрымліваецца пакуль. Барбаренко. Ну, я казаў, што зборная Кіпра сабралася ў верасні, толькі вось, ну, адпаведна, можа быць месяц назад, можа крыху болей, ну і трэніравалася, рыхтавалася да вось гэтага візіту ў Беларусь. Да, тут, канешне, Кунцевіч брудна згуляла, і трэцяе папярэджанне ў складзе нашай каманды. Будзе штрафны удар у бок брамы Толстой, і правяла зборная Кіпра паядынкі супраць хлопцаў акадэміі Апалона ды Ларнакі, хлопцаў, узрост якіх не перавышае 13 гадоў. Ну вось у жаночым футболе часта бывае, асабліва вось у такіх краінах, дзе ён не на ўздыме, будзем так казаць, праблему вось знайсці менавіта жаночую каманду, спарынг партнёра, таму вось даводзіцца слабчукамі гуляць. Ну і цікава, што сайт Федэрацыі футбола Кіпра неяк так нават і не распавёў, як жа тыя гульні завяршаліся. Так што мы пра гэта можам толькі вось з вамі, ну, здагадвацца. Да, там добра так сустрэла, ну не па-сяброўску Анастасія Кунцевіч саперніцу. Гэта была тая самая Фаціні Сергіде, цэнтральны форвард зборнай Кіпра. Ну і вось ёй таксама дапамога будзе аказвацца, ўжо аказваецца. 84-я хвіліна у нас пайшла. Ну, я думаю, што будзе 2 ці 3 хвіліны кампенсавана. У нас шмат было прыпынення ў гульні. Ну і вось у гэтую паузу таксама вось Сава Сафаклеус са сваімі дзяўчатамі паразмаўляў. Можа быць, нейкія парады даў, як вось гэтым штрафным распарадзіцца. Панайоту налева, зноў мяч у Мары, тая б'е, трапляе ў Дар'ю Маркаву. Ну, а Суруцава проста, куды, як кажуць, вочы глядзелі, мяч адправіла. За межы поля ў гэтым выпадку. Філіў. Мяч з аўта ўкінула. Сергіде. Ну і не трэба правіла парушаць тут барбарэнцы. Так, малайчына Валерыя. Не дала разгарнуцца, і у
бок нават валоданнем Толстой глядзець. Зноў з мячом у руках Георгія Філіў. Футболістка, якая прадстаўляе Лакатамію. Ну так, можа быць камусьці цікава. Аполлон, Лакатамія, Неа Саламіна, АПЛ, калектывы жаночага чэмпіяната Кіпра. Ну там, канешне, вядзе Рэй. Аполлон там ці не 17 разоў, я так просто узгадваю, так у памяці імкнуся адкапаць інфармацыю, ось колькі там разоў чэмпіянат Кіпра апошнім часам Аполлон выйграваў. Ну і адзіны больш-менш такі прыстойны канкурэнт Аполлона — гэта клуб Неа Саламіна якраз такі. Вось з яго у нас Крысціна Кір'якідзе, якая ўжо з'явілася на футбольным полі пад 11 нумарам, на дзейнічае. Вось там, на правым фланзе абароны. Аут. Ну і новы капітан Эфтэрэ Элія. Вось у адсутнасць Крысціі Купі выконвае на абавязкі гэтыя. Ну і тут зноў жа страта мяча. Кіпр мала што сёння нам прадэманстраваў, мала футбола, ну шмат, больш, напэўна, большую частку часу толькі вось пра тое, каб, ну, менш прапусціць. Думалі футбалісткі Саваса Софоклеуса. Ну і трэба сказаць, што вось тут застаецца у нас 4 хвіліны асноўнага часу. Ну, задачу мінімум, я думаю, на другі тайм каманда выканала. Вось калі яна такая была, не прапусціць. Усе 4 мячы у першай палове мы з вами назіралі. Мілана Сураўцева зноў жа спінай да чужой брамы, і ў цэнтр на Пабегайлу Кунцевіч, Таварэвіч. Ну і Кунцевіч наперад. Ольга Капша цяпер у нас ужо на правым фланзе, там замест Пабегайлы. Яна ўжо тут бліжэй да цэнтра дзейнічае, так, ну, у цэнтры поля, будзем так казаць. Ну і зараз усе якраз такі ўзаемадзеянне Пабегайлы і Сураўцевай прыводзіць да становішча па-за гульнёй. Пакідае поле Фаціні Сергідэ. Ну, больш-менш прыстойнае ўяўленне мы пра яе цяпер маем. Больш-менш прыстойна на сёння гуляла. Яе можам мы вылучыць, пэўна, у складзе зборнай Кіпра. Ну і Элені Панайоту выходзіць замест яе футбалістка Левкатей. Вось яна. Буйным планам на вашых экранах. Не, гэта, конечно, Андрэа Галаці. Ну, а замяніла яна Лейлу Роланді. Ну, таксама яна тут справа. Лейла, ну, шмат хацела яна, конечно ж, сапсаваць крыві Барбарэнцы. Ну, тая справілася з Роландзі, мне здаецца, вось па 5-бальнай сістэме на 5 з плюсам. Ну і ўсе 5 замен правёў Савас Софоклеус. Вось так ён з імі не спяшаўся і ўжо толькі вось напрыканцы стаў рабіць. Ну і яшчэ 2 футбалісткі, так, таксама свой гэты слот ракіровак поўнасцю хоча скарыстаць Шэндзікаў, а гэта 5-0. І Мілана Сураўцева робіць дубль на 89-й хвіліне. Ну вось так, наш капітан справу гэтую галявую распачаў, ну і адпаведна яе, ну я так разумею, і калі нічога яшчэ больш не ўляціць у браму кіпрскую, яе і завершыць.
Ну і Анастасія Єўзрэзова і Вікторія Бурлюгова. Вот для Бурлюговай гэта зноў такі добрая спроба перад сваімі заўзятарамі сябе праявіць, хаця не шмат на гэта часу, ну і замяняюць якраз такі вось гэтых нашых гульнядзелаў. Дазволю сабе такі выраз Пабегайла ды Сураўцаў. Пабегайла сёння аднойчы забіла, а Мілана Сураўцава двойчы, ну і вось, да, бачыце вы, што ну там калі б не Сураўцава, то Кунцевіч бы вызначылася. Ну і вось такое эмацыйнае святкаванне гэтага гола ад капітана нашай каманды. Маркова, можа быць, гэта яшчэ і не ўсё. Просто б'е наперад Эфтэрыэлія, ну так, і не шмат сілаў ўжо і у кіпрыётак засталося. А Смыкович, ну добра тут і нам выцэльвала, хацела зрабіць пас на Єўзрэзаву. Ну крыху вось прычоскі ў Єўзрэзавай ды Смыкович падобныя. Вось цяпер іх ужо можна так і не адрозніць адразу. Вуглавы. Ну яшчэ 4 хвіліны будуць каманды гуляць. Не, все ж таки не капітан, а Наталя Смыкович. Таксама дупалі у яе, як і у Сураўцавай. Яна на 35-й хвіліне, я маю на увазі Наталю, вызначылася з пенальці, які Сураўцава, да рэчы, зарабіла. Ну а цяпер, ну вось так вось на падборы згуляла вельмі добра і пад папярэчанню не пакінула шансаў Харалампі Сацы. Ну вось брамніку кіпрскай каманды можна толькі, пэўна, ну паспачуваць. Сёння вось ужо 6 забітых мячоў. Беларускі правялі. Ну і буйная перамога. Я думаю, што ну, калі ідзе ў нас рэч пра гульні на вынік, калі ёсць задача, то ну, павінен, я думаю, Владимир Шинзікаў быць задаволены. Парушаюць правілы беларускі. І мяч з аўта ўводзіць. Не бачыць гэтага арбітр, мне падаецца, мяч увяла Георгія Філіў. Ну і назад Андрэя Евстратію. Ну, я думаю, што кіпрыёткі зараз проста мараць пра тое, каб вось гэтыя кампенсаваныя 4 хвіліны як мага хутчэй ужо завершыліся, сталі гісторыяй. Ну і хутчэй адправіцца ў распранальню, загоіваць раны. Ну а беларускі, канешне, будуць сёння пільна сачыць за сустрэчай Паўночная Македонія, Фарэрскія выспы. Яна о 19 гадзіне распачнецца тут же на стадыёне Спартак. Яшчэ раз скажу, што уваход на ўсе паядынкі вольны. Ну і таксама гульня, якая ў Шклове пройдзе 26 кастрычніка паміж камандамі Кіпра ды Паўночнай Македоніі. У 14 гадзін таксама шклаўчанам можна будзе туды прыйти просто так, бесплатно. Ну і паглядзець. Можа быць, ось таксама знойдуцца такія маладыя шклаўчанкі, якія захочуць ну, сябе ў футболе праявіць, чаму бы не. Ну і знойдуць зноў жа інфармацыю і можа быць ось зноў такі на небасхіля зазяюць беларускага жаночага футбола. Ну чаму бы не? Турніры, канешне, вось такія ў рэгіёнах трэба праводзіць. Там ёсць праблемы. Зноў такі з мышцамі. Ну так, зводзяць мышцы, бачылі мы. Такія ж праблемы былі нават у брамніка. Ну і зноў жа трэба дапамога. Я думаю, што ну, другі тайм у нас зацягнецца. Гэта 100%. Не бачна, хто там ляжыць менавіта з футбалістак зборнай Кіпра. Ну,
Я думаю, сябры, вы разумееце, што ну, пазнаваць у твар іх ну, няма магчымасці. Мы іх вось толькі зараз убачылі ўпершыню на футбольным поле. Ну і вось заканчваецца ўжо і 4-я хвіліна. Ну, я думаю, што так, трэба ўсё ж такі гэтую дапамогу аказваць за межамі поля, каб ну, не зацягваць сустрэчу, тым больш, што тут ну, у нас усё абсалютна зразумела. Давайте яшчэ раз скажам, Меланасурыцу на 4-й хвіліне лік адкрыла, на 10-й Пабегайла забіла другі гол, Смыковіч на 35-й рэалізавала пенальці і Бакум на 41-й забіла апошні гол у першым тайме. Ну а ўжо напрыканцы сустрэчы Меланасурыцу вады Наталія Смыковіч, адпаведна на 89-й і 91-й, ці можа быць 92-й хвіліне ось забілі 5-й і 6-й галы. Ох, сейф які, ну, пэўна, гэта сейф з цього матча. Хто ж там так ось згуляў выдатна? Это Вольга Капыша, футболістка, якая на замену выйшла, ну і так головой могла, ну, эффектна правесці і 7-й гол. Але ось, ну, была супраць Харалам Пясака, добрую рэакцыю, дарэчы, прадэманстравала. Ну і зараз ось у нагах Анастасія Узрэзавай мяч забрала. Кастрычніка Фарэрскія выспы Кіпр у 13 гадзін гэтым матч распачнецца. Ну і адпаведна 19-й Беларусь Паўночная Македонія. Сябры, вялікі дзякуй, для вас працаваў Андрэй Ільеня. Усяго добрага, пачуемся мы яшчэ на матчах міні-турніра Лігі Бі, чэмпіянаты Еўропы па футболе сярод дзяўчат да 19 гадоў. Віншуем Владзіміра Шэндзікава і яго каманду з упэўненай перамогай. Уважаемые зрители, приглашаем вас на следующий матч, который пройдет сегодня в 19:00. Играют сборные команд Северной Македонии и Фарерских островов. До встречи на футболе!